Казка. Писар-ошуканец, то бишь писар-обманщик. Быў адзін ліхі пан. Цяжка з ім жылося людзям. Увесь тыдзень хадзілі на паншчыну. А што зробіш для сябе ў нядзелю, дык і тое пану трэба аддаць. То нясе яму сушоных грубоў, то назбірае яму свежых, то ягад розных, усё яму трэба. Бывала, як прыйдзе зіма, цэлыя абозы фурманак вязуць яму усялікае дабро на панскі двор. Сам жа пан рэдка калі стыкаўся ў маёнтку, то за граніцу ездзіў, то ў Варшаву. Аднойчы доўга не было пана ў маёнтку. Потым пайшла чутка, што ён зусім не вернецца. Хто іх там разбярэ, што ў паноў робіцца ў галаве? Казалі, быццам прадаў ён свой маёнтак з усімі людзьмі, другому пану за пару замежных коней і за пяток нейкіх сабак. І вось па немалым часу прыехаў новы пан. Сабраліся людзі грамаду і пачалі раіцца, ці не можна было ўпрасіць новага пана, каб збавіў трохі паншчыну і падаткі, каб даў якую палёгку бедным людзям, чтоб легче жылось. Але як жа яго прасіць таго пана? Ці ж здолее хто з іх расказаць пану ўсё як трэба? Людзі яны цёмныя, да і мовы панскай не разумеюць. Згаварыліся тады напісаць пану пра ўсё на паперы. Дык новая бяда, ніхто ж і пісаць не ўмее, карбаваць, то бишь чытаць. Так-сяк карбуюць, а пісаць дзе там? Прачулі мужчыны, што ёсць у мястэчку якісь пісар-п'янчушка, і што ён умее вельмі добра пісаць. Піша дробна, як макам сыпле, а дзе трэба кружкі. Ну, кружкі тада ўжо пісалі, видишь. А дзе трэба кружкі, быццам яйкі ставіць. І гэтак накруціць, што толькі надта пісьменны і разбярэ. Прывезлі яны таго пісара, частуюць і просяць, каб ён усё добра напісаў пан. Цэлы тыдзень пісар піў, еў яешню, а пісаць не браўся. Праз тыдзень кажа: «Трэба раней паперы дастаць». Пайшлі хлопцы ў мястэчка, купілі ў крамцы аркуш паперы. Тады пісар і кажа: «А цяпер назбірайце дубовых арэшкаў, ды насушыце». Назбіралі яны арэшкаў, насушылі. Пайшоў пісар у кузню. Набраў з-пад тачыла вады, наліў яе ў гаршок, насыпаў туды дубовых арэшкаў і паставіў гаршочак на печ. Праз 3 тыдні зняў гаршочак з печы, паглядзеў, аж там чорны, як сажа, атрамант. Атрамант — это чарніла. Чорная, як сажа, атрамант. «Цяпер, — кажа пісар, — нарвіце мне гусіных пер'яў». Нанеслі яму з усяго сяла кучу гусіных пер'яў. Навайстрыў іх пісар цэлы пук. Прашэнне тое пісаць, як многа трэба. Ну і зараз нясіце яшчэ гарэлкі, каб рука лягчэй хадзіла, загадаў мужчына. А не тым голасам, извините. «Ну, а зараз нясіце яшчэ гарэлкі, каб рука лягчэй хадзіла», загадаў мужчына. Прынеслі яму гранец гарэлкі. Абы толькі пісаў, всё яму дадзім. Выпіў пісар адразу з паўкварты, закусіў агурком і давай пісаць. Сышліся людзі з усяго сяла, адзін кажа: «Напішы, каб пан даў нам дым па 5 коп». На дым па 5 коп. На дым — это на хату, а 5 коп — это 60 штук. Копа — это штука. На дым па 5 коп, жердзяў на плот. Плот — это забор. «Пішы, — кажа другі, — каб пан збавіў падаткі, налогі». «Пішы, — падказвае трэці, — каб пан зменшыў нам паншчыну хоць на 2 дні ў тыдзень, бо мы з голаду паўміраем». Шмат чаго успомнілі мужыкі пра сваё агароднае жыццё і пра ўсё прасілі напісаць пану. А пісар пацягне з пляшкі. Ды так і піша, што аж пяро скрыпіць, як непадмазаныя калёсы. Аж пот на лбе выступае, быццам не пяром водзіць, а сякерою дровы пляжыць. А лоб у яго вялізны і галава голая. Хоць боб малаці на этой галаве. Напісаў пісар прашэнне, мужчыны паставілі
крыжики замест подпісаў і дзякуюць пісару. Раньше крестики ставили вместо подписи. Собрали з усёй вёскі курэй, яек, мёду, хто што меў. Забраў усё гэта пісар ды паехаў да хаты, а мужчыны гуртам пайшлі да новага пана. Выйшаў пан на ганак. Чаго прыйшлі, пытаецца. Да вось, панок, прашэнне прынеслі. Узяў пан у рукі тую паперу, прачытаў і кажа: ну што ж, дзякуй, што вы па добрай волі даеце мне з дыму павалу па капеяек і па асміне аўса. Ідзіце, збірайце і вязіце мне ўсё ў маёнтак. Слухаюць мужчыны того пана, ушам не вераць. Жартуе ён ці што? А калі самі не аддасце ўсяго, што напісалі, кажа пан, дык я падам вашу паперу ўрадніку, ён з вас сышча. Згадаліся тут мужики, а шукавых той пісар пьянчушка. Обдурил пьянчушка. Хе. Конечно, пьянчушки все обдуривают. Пачухали яны патыліцы, ды і падаліся да хаты. Ідуць, ледзь не плачуць. Адзін і кажа: эх, і падвёў жа нас гэта недаверак. А я і тады ведаў, што ён піша. Адкуль жа ты ведаў? Пытаюцца другія мужики ў яго. А вось бачу, піша буйней, да і закруціць. Ну, думаю, гэта валы крутарогія. Крутарогія. Піша круглая, гэта вам яйкі, а дробная — авёс. Чаму ж ты там не сказаў? Напалі на яго мужчыны, набілі, але бядзе гэта не помогло. О, Адель, это к тому, что знания важны. Знания важны. Видишь, они как писали. Вот эти вот. Во, пан какой. А вот эти, которые мужички писали. А вот пьянчушка.